Альжбета Кеда. Солодкая водичка. Пацерка другая. Асабліва хацелі мець Анютку за нявестку шчонаўскія цётухны. Так яна іх назвала. Ах, цётухна моя, а куды ж вы ідзяце? Сустрэўшы кабету, прыпыніцца, запытае, распытае, а як жа здароўечка? Бо ведала заўсёды, што ў каго баліць. Ці ўжо тое? Ножка, ручка, галоўка, спінка ці сярэдзіна не турбуе? І абавязкова прапануе цётухне тое, што ў руках мае. Яблычак, грушку, бутэлечку з вадою, бо ж на працу ідзе. За цэлы дзень тая бутэлечка, ой, як ёй самой патрэбна, ад смагі выратуе, ды не пашкадуе. Цётухна, мо глыточак вадзічкі вып'яце? Вы ж замарыліся, вы ж ужо з фермы ідзяце, нарабіліся, глыніце вадзічкі, то і да хаты лягчэй зойдзеце. Не скажа цётухнаму, як сама, ідучы да хаты, ваду п'е. Маленькімі глыточкамі, каб салодкаю стала. Ах, як тыя цётухны яе любілі! Як намаўлялі сваіх сыноў замуж толькі яе, Анютку Мікалаішыну, браць. Бо лепшыя жонкі ім, а сабе лепшыя нявесткі нідзе не знойдзеш. А хлопцы ў Шчонаве паслухмяныя былі і на расхват хапалі дзяўчыну на гулянях. Шчасліваю была Анютка. Не было яшчэ такіх са сватамі прапановаў замужства, бо ж маладзенькая, толькі 18 гадоў мела. На ўсіх прыязна паглядала, нікому ганьбы не давала, усім ветліва усміхалася і квітнела, радавалася маладосцю. Ды трапіла і ў яе сэрцайка тая страла, што параніла яго і балюча, і салодка. Было тое на Спаса. У райцы на гуляні запрасіў яе на танец хлопец з кайшоўкі. Ганарова было шчонаўскім дзяўчатам займець кавалера з тае багатае, вялікае вёскі. Ды не пра гонар думала Анютка, калі ўпадабала гэтага немаладога ўжо хлопца. Упаў ён ёй у вока, запаў ён ёй